мы збіралі інфармацыю яшчэ ад самага пачатку часоў. Ведаеце, земляробства, паляванне, тады яшчэ. У тыя часы даныя не былі зробленыя машынай, ці камп'ютарам, ці праграмамі. Мы збіралі інфармацыю пра наваколле вачыма ды вушамі. Калі інфармацыя збіраецца кампаніямі ці камп'ютарамі, то мы не можам яе адчуць. Мы не можам да яе дакрануцца, панюхаць. Мы страчваем сутнасць таго, што робіць нашыя даныя данымі. Гэта вялікая страта, гэта ганьба. А я імкнуся захаваць чалавечы фактар у зборы даных. Так званая биг-дата. Магчыма, людзі думаюць, што там адказы на ўсе пытанні. Але мы і так маем адказы на пытанні, пра якія мы нават і не задумваліся. Напрыклад, мне цікава ведаць, як часта дыхае сабака. Ці як высока я магу скокнуць. Ці знайду я лісток, што памерам з маю галаву. Вось тут я жыву. Як бачыце, у рамкі я змясціў вынікі маіх назіранняў. Я кірую невялікай платформай, прысвечанай інфармацыйнаму веганізму і абароне даных, а яшчэ маю сайт, дзе заклікаю спыніць існаванне прыкрай недарэчнасці пад назвай праграмавання на мове Java. Мяркую, людзі недаацэньваюць уплыў невялікіх даных на іхнае жыццё. Разумееце, вы не можаце лічыць сябе найлепшым сябрам, калі вы не маеце спіса сяброў з іхнымі вагой, ростам і днямі нараджэння. Калі хочаце, каб нехто сміхнуўся, кажыце: «Гэй, Дженніфер, цудоўна выглядаеш? Крывяны ціск 110/95, так?» Ёй спадабаецца. А тут я настойваю даныя. Гэта значыць, што калі мне трэба будзе зрабіць zip-архіў або захаваць JPEG-відарыс, я беру даныя, которые нехта іншы мог бы выкінуць, загружаю іх вось сюды і пакідаю іх, каб яны крыху настаяліся. Давайте я вам лепей вынік пакажу. Вы толькі паглядзіце. Нехта іншы мог проста страціць гэтыя даныя, а мы стварылі цудоўны файлік. Раней нас было нашмат больш, мы нават сябравалі, але паступова нас стала вельмі мала. Здаецца, я апошні. Згубіць сябе можна вельмі лёгка. І калі я заблытаўся, я не разумею, што адбываецца, я раблю тое, што ўмею лепш за ўсё. Я збіраю даныя. Апошняя старонка. Вось і ўсё. Пераклаў яго ўчыў Вожык. I count the berries on a dusty trail, babe. Grab the ones that I can eat. I measure every curb and handrail, babe. Tally poles along the street. Whether it's digital or analog, don't matter when you're diagramming twigs on a log. Treat every golden minute like it's a gift from God. Just live your life in small bites.